І нават у 85 штодзень ён пачынае з працы над сабой. Гэта жыццёвы дэвіз чалавека, які неаднойчы глядзеў смерці ў вочы. Характар, кажа, закаляўся ў дзяцінстве. Любые трудности надо переносить. И уже после концлагеря страшнее ничего нет. Поэтому надо учиться столько, сколько нужно, работать столько, сколько нужно. У канцлагер «Лясная» пад Баранавічамі Мікалай Прасмыцкі з усёй сям'ёй трапіў дзесяцігадовым. Я видел, что вчера мы приехали с поездом, было людей полным-полно, очень много людей. На первом полке лежали, на второй, на третьей. И такие глаза у этих людей ужас выражали. И на второй день я посмотрел, а где же эти люди, где они? Людей этих нету. Я спрашиваю, а где эти люди, что вчера были? Говорят, их перевели в другой концлагерь, а их на смерть погнали и расстреляли. Здзекі, страх смерці і дабрыня палішукоў, якія і выратавалі жыццё. Аб усім гэтым ён раскажа ў сваіх кнігах. У іх трагедыя і любоў да сям'і, радзімы, хлеба, прысвячэнне выдатным землякам і іх годным учынкам. Я узник фашистского ада. Очнулся средь мертвых в снегу и понял, бежать срочно надо, иначе спастись не смогу. И я укрываюсь от тучи, затмившей божественный свет, пополз под оградой колючей туда, где рождался рассвет. Могучие Божьи руки прижали ребенка к груди, пройдя через адские муки, увидел я свет впереди. Иисусу Христу помолился, ужасных фашистов кляня, я, видно, в рубашке родился, спасли христиане меня. Ён і сам з тых, пра каго варта складаць вершы. Паспяховы аграном і кіраўнік. Спачатку гаспадаркі, потым раёна. А сёння заслужаны ветэран Беларусі, ганаровы ветэран Масквы, Расіі і Брэста. Дарэчы, будынак санаторыя, дзе адпачывае і лес, закладзены ў тым ліку і яго рукамі. Адпачываць тут двойчы ў радасць. Мы не забыты, нас государство поддерживает. Когда я обращаюсь, почти всегда мне не отказывают. Я не слышал слова «нет», а слово «да» сделаем. Вот я сейчас захотел поехать в госпиталь имени Машерова, там база сильная. Вот. И мне ответила врач: в июле поедешь. У 2013 адпачываў цалкам за сродкі дзяржавы. Дарэчы, клопат аб удзельніках вайны прапісаны ў прэзідэнцкім указе. Для ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны пуцёўкі на аздараўленне ўвогуле бясплатныя. У нас в области четыре человека получили льготные путевки. По их обращаемости они у нас пользуются внеочередным правом, поэтому они пользуются за счет государства, они ездят туда, куда они пожелают, и обязательно бесплатно. На уровне союзного государства тоже подписан договор, и наши участники Великой Отечественной войны частично отдыхают в Подмосковье. Развітваючыся з намі, у памяць аб сустрэчы Мікалай Прасмыцкі падарыў нам адзін са сваіх зборнікаў. У ім усё, аб чым расказаць не паспеў. І прызнаўся, што ў свет рыхтуецца 13 яго зборнік. Ён прызнанне ў любові любімаму гораду, які ўжо хутка сустрэне свой тысячагадовы юбілей.